Пра што спяваюць у Пінскім раёне. На бяседу, мы прыходзім да сяброў. Ці ёсць месца беларускай песні на круізным лайнеры? Людям нравится, нам приятно. Для артиста что же лучше? Аплодисменты и какие-то добрые, хорошие слова. Чым вабяць сучаснага слухача бабуліны песні? Везла баба свайго дзеда, каб купіць яму зубоў. І тут раптам загарэлась нечаканая любоў. І што мы ведаем пра беларускую дуду? Дзе яны толькі не гучалі. Як казалі: «Ох, без дудкі, без дуды ходзяць ногі не туды». Адказы на гэтыя пытанні, а таксама цікавыя жыццёвыя гісторыі, вясёлыя байкі і, вядома, нашыя беларускія народныя песні Глянуў направа, як красны свет, глянуў налева, моя кума. Гэта ўсё сёння ў фальклорным шоу «Спявае Беларусь». З сабой павешу іх. Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Вітаем усіх, хто шануе і паважае нашу беларускую песню. Вітаем усіх, хто не толькі любіць слухаць, але і спяваць нашыя песні. Сёння на вашых экранах зноў фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». І я, Ларыса Мятлеўская. І я, Сяргей Выскварка, запрашаем вас у спеўнае падарожжа па Беларусі. Мы трапілі ў вёску Стытычава, што ў Пінскім раёне Брэсцкай вобласці. Сустракайце народны ансамбль народнай песні «Рабіначкі». Заехали мы у село, дай край дудачка весело, дай край дудачка весело, каб наше село весело было, каб наше село весело было, каб наш каравай был пана, каб вялікі был карагод, каб вясёлы был наш народ. Эй! Заспявалі мы пра сяло, най край дудачка весяло, най край дудачка весяло, каб наша сяло весела было, каб наша сяло весела было, каб богатый дом тут и там, каб шчаслівы лёс і здароўе, пажадаем мы ўсім сябрам. Заезжали мы у село, дай край дудачка весело, дай край дудачка весело, каб наше село весело было, каб наше село весело было, каб наш каравай был богат, каб вялікі был карагод, каб веселый был наш народ. Эй! Дзе крык жураўля і клёкат бусліны, дзе спеў салаўя і водар маліны, дзе хлеб каравай з бярозавай дзежкі, вас шчыра вітае край наш палескі. Дык ад шчодрай, прыгожай, палескай зямлі, дзе нівы красуюць пад небам, гасцей сустракаем прыветліва мы, частуем вас соллю ды хлебам. З любоўю мы вам каравай уручаем і добраю песняй усіх вас вітаем. Дзякую, даражэнькія. Добры звычай старадаўні запрашаць гасцей у дом, сабірацца на бяседу за святочным за столом. На бяседу, каб душою. Душою отпочить. Мы живем и жить мы будем, покуль песня будет быть. Спявай, беседа звонкая, спявай, сяброўскі рай. Хай радость неугомонная и льется через край. Як сердцу свято хочется, на стол стяли обрус. Поднимем кубки полные за нашу Беларусь. Поднимем кубки полные за нашу Беларусь. Народны ансамбль народнай песні «Рабіначкі» адзін з вядучых творчых калектываў Пінскага раёна. Ён быў заснаваны на базе Стытычаўскага сельскага дома культуры ў 1987 годзе яго дырэктарам Нінай Іванаўнай Шыманскай. У 2000 годзе калектыў атрымаў званне народны. Усе ўдзельнікі ансамбля людзі самазабыўна адданыя народнай творчасці, выдатна валодаюць навыкамі народных спеваў, шматгалосся і акапельнага вакалу. Стытычава вёска ў Пінскім раёне Брэсцкай вобласці. Яе гісторыя налічвае больш за 5 стагоддзяў. І за гэты час бачыла яна шмат цікавых людзей і цікавых гісторый. Адна з іх пра назву вёскі. Когда-то на площади Ленина в городе Пинске, вот где кончается река, там такой, как берег такой, там был рынок старый, даже есть упоминание в Пинске, это есть фотографии. И люди, которые торговали с рынка на ночь, они уезжали с рынка, потому что продались, а те, которые ехали где-то с Украины, где-то с других деревень, ехали продаваться, они оставались здесь на ночь. Так бы и назвалась деревня Стытычева, от слова встреча, стычка. Нават рэкі і іх назвы тут захоўваюць незвычайныя гісторыі. Вот недалеко до поворота есть такая речка Ступа. Это когда-то княгиня Бонна, эта деревня была даренная. И вот она уже тут правила, и она наняла солдат, и они копали эту речку вручную, на ступу, как бы говорилось. И поэтому она называется Ступа. Але ж не толькі мінулае можа зацікавіць у вёсцы. Зараз Стытычава жыве не менш цікава. І галоўнае, у гэтых мясцінах заўсёды застаецца месца для добрага адпачынку і для песні. Гэта фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». І сёння мы спяваем разам з народным ансамблем народнай песні «Рабіначкі». Вёскі Стытычава, што ў Пінскім раёне Брэсцкай вобласці. Цудоўная сустрэча, такая сардэчная, вясёлая, радасная. Я хацела б даведацца, хто кіруе вашым цудоўным калектывам. Раскажыце, калі ласка, пра сябе. Коллектив создан в 1987 году. Этот коллектив основала я, как директор Дома культуры. С чего начинался коллектив? Заведующая садиком, допустим, то-то, то-то собирала людей поющих, кто спевает, умеет спать, кто не умеет, всех звала. А вот скажите, это были просто жихары вашей вёски? Жихары, именно жихары нашей вёски. Кто любил спевать, той и шел у клуб. Ну так. Двери были всем открыты. Из тех, кто изначально был в этом коллективе, Наташа. Она Она, тогда мусить, зовсім молоденькая Наташа, была. Она до меня пришла на ступеньки Дома культуры и говорит: тетя, возьмите меня, пожалуйста, спевать до себя в клуб. А ей было 7 лет. Потом Ульяновна, это моя подруга центральная. Я здесь тоже, больше 20 лет дружу. Потом она в коллектив, Ленка моя, художественный руководитель. Официально руководитель коллектива Игорь Павлович Лохач. По бумагам, будем так говорить. Но в нашем коллективе мы работаем, будем так говорить, работаем все совместно. Ленка Фролова, музыкант, она помогает, она ищет песни. В 2000 году мы коллектив, нам предложили, исходя из того, что мы хорошо спеваем, звание. И мы с первого раза подтвердили И что себе? Звание Народный ансамбль народной песни «Рабиночка». А почему «Рабиночки»? Потому что возле клуба росла вельми-вельми красивая рябина. Красивая, она всегда так родила. И потом была гроза, И ударила в эту рябину, и, короче, вот именно в эту рябину, и рябина сломалась, и мы как бы в честь этой рябины красивой назвались Рабиночками. А цяпер ля клуба ці ёсць хоць одна рябінка? Две. О, Дзве, Дзве. гэта вельмі А трэба, добра. каб на кожную дзяўчыну па рабіне, а на кожнага хлопца па дубочку. Отак. Ці хоць па дзікай грушы. Ці ёсць такая песня сама свая? Мы зараз вам поспіваємо таку пісню. І потім я розкажу її історію. Везла баба свайго деда, каб купить яму зубок, и тут раптом загорелась нечаканая любовь. Ой, ты, коничек гнедый, раз раку перевези, а юнцов до воды не туды, не сюды, а юнцов до воды не туды, не сюды. Дед нібы як той малойчык з будкі гортае хлыснуў, стаў бабулю абнімаць і раптам у ваду нырнуў. Ой, ты, конічак гнедый, раз раку перевези, а юнцов до воды не туды, не сюды. Думала, дед памірае, нарабіла крыку зноў. Памірай, хоць будуць грошы, не патрэбна тых зубоў. Ой, ты, конічак гнедый, раз раку перавязі, а юнцов до воды не туды, не сюды, а юнцов до воды не туды, не сюды. Баба деда не ратуе, ды і конік не вязе. Деда жыў з вады і просіць, дай гарэлачкі яшчэ. Ой, ты, конічак гнедый, раз раку перавязі, а юнцом до воды не туды, не сюды. Не пакінеш піць гарэлку, слухай, што табе скажу. Утаплю у гэтай рэчцы, сабе другага знайду. Ой, ты, конічак гнедый, раз раку перавязі, а юнцом до воды не туды, не сюды, а юнцом до воды не туды, не сюды, а юнцом до воды не туды, не сюды, не туды, не сюды. Я ж вам обещала историю этой песни рассказать. У нас в деревне муж с женою. Пара хорошая. Дед кружки выпивоха. А баба такая молодец. Она за ним бігає по деревні. Везде його находить, тихенько, спокійненько до хати приводить. І ніц ніхто не знає. Тут баба этому діду вставила зуби. А он же где-то ж і зуби загубив. Був такий крик на деревні, що в кінці другого села чули. І почув этот крик Михаил Васильевич Цурканов, руководитель Полесских зор, написал текст к этой песне, а Игорь Павлович Лохач написал музыку. И мы эту песню на споровских жартах, мы взяли диплом первой степени за лучшую жартовную песню. И эта песня всем нравится, мы с удовольствием ее исполняем. А скажите, есть какая-нибудь такая душевная песня, вось, присвяченная вашей зямлі, краю, якую вы любите спяваць и часто спяваеце? Вельми любим песню «Люблю наш край». Ее поют многие коллективы, но она такая душевная и правда, всем она нравится. Мы с удовольствием ее поем. Люблю наш край, сторонку эту, где я родилася, росла. цудоўная песня. Это твор нават са школьнай праграмы, яе ведае ўся Беларусь, але так як вы выканалі, гэта трэба яшчэ сапраўдныя прафесіяналы. Великая. Скажыце, Я у вас ведаю, ну. шмат такіх вот песен душэўных? Наогул, колькі песен у рэпертуары вашага ансамбля? Пэўна, за 60, гэта вось тыя, якія спяваліся спачатку, як калектыў наш вось склаўся. Ну, на сённяшні дзень я думаю, што каля 40. Гэта пэўна, але ў нас у рэпертуары есть і рускія, беларускія, украінскія песні. Пэўна, больш мы спяваем на беларускай мове. На мясцовым дыялекце таксама шмат песень, якія напісаны кіраўніком «Палескі взор» Михаилом Цуркановым. Вось, і я думаю, што калі мы заспяваем, усім падабаецца, і гледачам, і вам. Это цудоўныя вясёлыя песні. А я маладзіца, ну а далей будзеце пытаць, і будзем спяваць. А я молодица, гарна й білоліца, коси мої в'ються, ех, а за мною молодою кавалери б'ються. Моргнула очима, чарувала клима, повела бровою, ех, ходить, бродить, униває Олексій за мною. Ой, гоп, за смиком да подбита ликом, а мені все до личка, гарна молодичка. Ех, Чоловік мій злиться, не хоче міриться, сварка поміж нами, бо за мною кавалери ходять табунами, не злиш, чоловіче, та тобі не личить, ти ж мене кохаєш, а що я тебе кохаю, то ти добре знаєш. Ой, гоп, за смиком да подбита ликом, а мені все до личка, гарна молодичка. Ех, Заграйте, музики, обі черевики, люблю танцювати, а ще краще я люблю Іванка співати. Іванко, Іванко, з того боку ярку, з того боку ярку. Прийшла б я до тебе, прийшла б я до тебе, несла вода кладку. Прийшла б я до тебе, прийшла б я до тебе, несла вода кладку. Ех! Мне вельмі падабаюцца ваше пачуццё гумара і яно вот у гэтых песнях. А вот лірычныя песні вы любіце спяваць? Сейчас мы вам такую песню заспеваем, хорошую. Тоже на нашем местном диалекте, тоже песня авторская. Она называется «Сердце матери». Там на полі сіде жито рунило, та ліс та жалобно глядить. Хто ж сумний в тебе, синку, мій очі, що ж не говориш нічого ти мені? Ой, які тяжкі без тебе дні, ночі, з того проклятого ранку війни. Над обеліском вороні знов краче, ніби як віхор у небі кружить. А материнськое серце все плаче, рани болючої вік не зажив. А материнськое серце все плаче. Рани болючої вік не зажив. Так цудоўна гучаць у вас баяны. Вот яшчэ раз хочацца пахваліць. Напэўна, вельмі добрыя такія баяністы. А бубнач такі заядлы. Шкада, што няма школы бубна, ён бы точно скончыў такую школу. Ну, сапраўды, дык і з табой яшчэ і настаўнікам. Вось. А ці хацелі б вы мець сярод вашых музычных інструментаў беларускую дуду? Хотели б и дуду, и дудара. Ну, значыцца, будзе. А вось пра гэты цудоўны музычны інструмент мы распавядзём у асобнай рубрыцы. Добры дзень, паважаныя сябры. Сёння я хочу вам расказаць вось пра такі цудоўны інструмент, які ў мяне ў руках знаходзіцца, на плячах вісіць. Называецца ён дуда. Першае ўпамінанне пра гэты інструмент недзе было ў 15 стагоддзі. Так ускользь сказалі, сказ быў пра трох каралёў вешчуноў. І ў 16 стагоддзі яна ўпамінаецца у багатых хатах. Але болей за ўсё яна прыжылася ў народзе, дзе яны толькі не гучалі. Як казалі: «Ох, без дудкі, без дуды ходзяць ногі не туды, а як дудку пачуюць, самі ногі танцуюць». І дудку, і дуду, як толькі яе называлі. Надавалася вялікае значэнне гэтаму інструменту на вяселлях. Была такая прымаўка з вуснаў маладой, казалася: «Як мяне бацька аддаваў, чатыры скрыпкі наймаў. Пятая жалеечка, я ў бацькі паненачка. Шостая дуда раўла, яна мяне з ума звела». А ў пачатку 20 стагоддзя, уже з паяўленнем і гармоніка, і другіх болей дасканалых інструментаў, пачала паціху з побыту народнага сыходзіць. Пісалі, што ў 51 годзе было апошняе выступленне дудара. Але ненадоўга знікла. Ужо Владимир Николаевич Гром, ось такі знакаміты наш фалькларыст, крупіцкія музыкі яго, ён ужо ў пачатку 70-х з майстрам Жукоўскім адкапаў гэты, як яна выглядзела дуда. Недзе убачыў, у народзе захавалася у кого-то, і яны зрабілі дуду, і вось ужо з пачатку 70-х гадоў у крупіцкіх музыкаў дуда гучала. Дуда таксама выкарыстоўваецца ў сучаснай музыкі. Я сам, як аранжыроўчык, часта выкарыстоўваю дуду у рокавым гучанні. Вось у нашага знакамітага песняра Ігара Паліводы ёсць песня, так і называется, «Дуда», на тэксты народныя. І вось там, калі спявалася, у рокавым гучанні гучыць гэта і рытм-секцыя, і наш інструменты народнага аркестра, а я і ўключыў яшчэ і дуду. Это цудоўнае спалучэнне. І ў другіх беларускіх народных песнях у сучаснай апрацоўцы я заўсёды выкарыстоўваю, дзе даспадобы, гэты цудоўны інструмент. А апошнім часам з'явілася многа майстроў, якія займаюцца дасканала вывучэннем гэтага цудоўнага інструмента. І мне здаецца, што дуда не тое, што яна змоўкне назаўсёды, яна у наш час набірае абароты і будзе гучаць доўга-доўга яшчэ. Даражэнькі, вы падобныя да рабінавага дрэва, і кожная з вас гронка. Такія прыгожыя, прывабныя касцюмы, яркія, сакавітыя. Раскажыце, калі ласка, як яны нарадзіліся? Ну, па-першае, пачнем з таго, што за час існавання калектыву гэта ў нас ужо чацвёрты камплект. Ого. Вось яны былі камплекты ўсе розныя, з рознымі элементамі, і вышыўкі, і галаўныя ўборы. Урэшце мы прыйшлі вось да такога рашэння, што нам патрэбны менавіта рабіначкі, так як мы ўсе прыгожыя. Вырашылі, што вось гэту вышыўку, гэта стылізаваная вышыўка, распрацавалі яе разам са спецыялістамі з нашай пінскай фабрыкі мастацкіх вырабаў. Прыгожыя рабіны, яны ў нас скрозь, вось амаль толькі на галаве няма, але вось такія мы рабіначкі. Усімі касцюмамі мы карыстаемся і на сягонняшні дзень у мерапрыемствах недзе вось прымяняем, якія нашы старыя бывае, выходзім, каб нас успомнілі і ў тых касцюмах. Ну што, будзем Хацелася спяваць песню? яшчэ? Будзем спяваць. А за окном луги Перовецкие, поезд мчит меня в край Полесский. Хочу припасть до родной крыницы и до матули ж такой притулиться. Хочу припасть до родной крыницы и до матули ж такой притулиться. Стану на гребли, гляну на хату, сердцем отчую, что виноваты. Редким я гостем сюды заезжаю, за метуснёю про дом забываю. Матуленька, иди насустрач, на голове мой дарунок пусто. Тошнотным жалем душа моя рвется, плача матуля и разом смеется. Тошнотным жалем душа моя рвется, плача матуля и разом смеется. Стану на гребень, гляну на хату, сердцем отчую, что виноваты. Редким я гостем сюды заезжаю, за метуснёю. Жыві, матуля, жыві, будзь ты вечна. Я абдымаю яе кволыя плечы. Жыві, матуля, жыві, будзь ты вечна. Стану на грэблі, гляну на хату, сэрцам адчую, што вінаваты. Рэдкім я госцем сюды заязджаю, за мітуснёю радом забываю. Стану на грэблі, гляну на хату, стану на грэблі, гляну на хату, стану на грэблі, гляну на хату. Шаноўныя, слухала гэту песню і думала пра тэлегледачоў. Мне здаецца, што вось наш глядач будзе глядзець і слухаць гэтую песню, і ягоныя вочы будуць напаўняцца, як і мае, слязамі. Сапраўды, настолькі чуллівы тэкст, настолькі чулліва і выдатна вы выконваеце гэту песню, што хочаш не хочаш, а ўспамінаеш сваю матулю, бабулю і увогуле лёс жанчыны, жанчыны маці. Дзякую вам шчыра за гэтую песню і выкананне. Раскажыце, вот як вы збіраецеся на рэпетыцыі, як яны ў вас адбываюцца, як часта яны ў вас адбываюцца? Два раза на неделе. Но собираемся мы гораздо чаще, потому что у нас очень много выступлений, очень много концертов. Бывае, нашы удзельнікі, што дзень, другі, трэці канцэрты, кажуць: «Ой, уже не будем знімати, ложитися спати будемо у гэтых костюмах». Таму за ось колькі, за 18 годы чатыры комплекты зносілі, Саспалі. застирали. То можа, наступную песню? Каб і тэлеглядач вас чуў, Абавязкова. адчуваў і любіў таксама. Калі вяселле ці ў святок, знаюць все дарогу. І падзяліць радасць, бяду прыйдуць на падмогу. Гляну направа, яна сусед, гляну налево, маня кума. Тут ты браты, тут ты сваты, што не хата, то радня. Тут ты браты, тут ты сваты, што не хата, то радня. Як заспяваем ад галасоў, задрыжаць акенцы. Пойдзем у пляс, бывае так, затрышчаць аж сенцы. Гляну направо, яна сусед, гляну налево, маня кума. Тут ты браты, тут ты сваты, што не хата, всё родня. Тут ты браты, тут ты сваты, што не хата, всё родня. І працаваць і усе гудом, всім хапае сілы. Хто бы не быў, ёсць дабрыня, сэрцу вельмі мілы. Гляну направо, яна сусед, гляну налево, маня кума. Тут ты браты, тут ты сваты, што не хата, всё родня. У маёй хаце добрым людзям адчынены дзверы. Побач радня, побач сябры, шчасця без меры. Гляну направо, яна сусед, гляну налево, маня кума. Тут ты браты, тут ты сваты, што не хата, всё родня. Гляну направо, яна сусед, гляну налево, маня кума. Тут ты браты, тут ты сваты, што не хата, всё родня. Тут ты не пагас, каб мары здзейснілі, спакою на зямлі. Сягоння мы ў вас, а заўтра вы ў нас. Гуляйце, госцікі, вы людзі добрыя. Мы верым, што сустрэнемся не раз. Здароўя, шчасця вам, багацця ў кожны дом. Сягоння мы ў вас, а заўтра вы ў нас. Здароўя, шчасця вам, багацця ў кожны дом. Сягоння мы ў вас, а заўтра вы ў нас. Здароўя, шчасця вам, багацця ў кожны дом. Сягоння мы ў вас, а заўтра вы ў нас. Ах, якая добрая песня! Скажыце, калі ласка, а ці запрашаюць вас на якія-небудзь юбілеі, святы, ці сустракаецеся вы паміж сабой і спяваеце вось гэту песню? Вот именно эту песню мы спяваем, як нас просят. На какие-то юбилеи, на какие там дни рождения, да сами мы чествуем. У нас вот был один такой даже случай на таком мероприятии. Спели вот эту песню «День добрый, гостики», мы поздоровался с людьми, сидим, и следующая песня. А мой музыкант спрашивает меня: «Нина, все?» Я одна пою. «Нина, все?» Я говорю: «Не, я одна пою». Он меня спрашивает тональность. А я думала, все ли мы поем? Так что, да, вот такие разные случаи бывают. А вот эта песня, да, как бы приходим мы на какие-нибудь юбилей, на то, на само то. Эта песня. То, Ніна, наступную песню всі? Все бемоле. Буйнаю каліна, што воду цвіце, між краін славянскіх яна красуе, мае залатыя рукі свае, там сама шчасце сабе будуе. Белая, белая, белая Русь, хто не ведае, хай да нас завітае. Слышаць спрадвеку народа майго, па лясу працуе, а потым гуляе. Белая, белая, белая Русь, гоман белай вежы у лузе крыніца. Слышаць спрадвеку народа майго, па лясу працуе, затым весяліцца. Месяц вартаўнік шмат вякоў беражэ, каб жыла в спакоі і бед не знала. Сыплюць зорачкі золата на яе, ніва залатая заўжды капрала. Белая, белая, белая Русь, хто не ведае, хай да нас завітае. Слышаць спрадвеку народа майго, па лясу працуе, а потым гуляе. Белая, белая, белая Русь. Мовы асалоты душы дабрыня, пачуцця не знойдзеш нідзе такога. Будзе і багацце, будзе сям'я, як на ручніку каравай ля парога. Белая, белая, белая Русь, хто не ведае, хай да нас завітае. Слышаць спрадвеку народа майго, па лясу працуе, а потым гуляе. Белая, белая, белая Русь, гоман белай вежы у лузе крыніца. Слышаць спрадвеку народа майго, па лясу працуе, затым весяліцца. Слышаць спрадвеку народа майго, па лясу працуе, затым весяліцца. Мне здаецца, што наш глядач, будуць пераймаць вашы песні па ўсёй Беларусі. А вот раскажыце нам, калі ласка, пра вашы ўзнагароды, можа, пра вялікія фестывалі, дзе бывалі, чым вас ушанавалі? Узнагарод шмат. Выязджалі за мяжу у Польшу вось некалькі разоў, былі на Украіне на фестывалі Купальскія зоры. Народны фестываль. А ў Польшы мы былі ў горадзе Лобезі на фестывалі Лабезька баба і на свяце ўраджаю. Гэта ўжо ў Сандоміжы. А ў Беларусі мы ўдзельнічалі ў першым этнаграфічным фестывалі «Зоў Палесся» у вёсцы Ляскавічах, гэта Гомельская вобласць. Вось таксама быў дыплом «Ляці, наша песня». Гэта наш абласны фестываль. Свята у горадзе Пінску, якое вось яно узраджаецца, «Зоры над Пінай». «Грай, гармонік, звіні, прыпеўка». Скоровские жарты. А есть нейкая асаблівасць у вашых канцэртах. Вось такая, ведаеце, вот, ну, больш нідзе, мабыць, такога няма, ну, калі спяваюць песні на круізным лайнеры. Есть такое? Мы поем, принцип нашего коллектива — петь вживую. И по большому счету мы этим и выделяемся. Мы работаем на круизном лайнере, который называется «Белая Русь». Там был тендер, мы его выиграли, «Рябиночки». Вот, и Оснежинский коллектив. Это сярод усіх калектываў горада і раёна. Города вось. И района. Брэст-тураў. Но такі он маршрут. принадлежит именно Днепробуг-Водпуть, наш, который находится в городе Пинске. Там отдыхают туристы. И вот мы как бы поем на этом круизном лайнере, и людям нравится, нам приятно. Для артиста что же лучше? Аплодисменты и какие-то добрые, хорошие слова. І ще б співав цілий день. То давайте, вот яшчэ цэлы дзень застаўся спяваць. Як скажете, так і будемо робити. Край полесский дивный, гожий, не слежи своей вяки. Тут живе народ пригожий, мы с тобой полешуки. Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой полешуки. Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой полешуки. Як веселі ми справляєм тут гармонії смики. За столом ми заспіваєм, ми з тобой полешуки. Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой полешуки. Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой полешуки. У России с Украиной нас шагают земляки. Своя с нас половина, мы с тобой полешуки. Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой полешуки. Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой полешуки. Щиро в гості запрашаєм, подаєм рушник з руки. З чистим серцем зустракаєм, ми з тобой полешуки. Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой полешуки. Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой полешуки. Мы с тобой полешуки. На жаль, надышоў час развітвацца з вашым цудоўным калектывам. Але мы хочам пажадаць вам усяго самага найлепшага, творчага натхнення, любові, здароўя моцнага і добрых гледачоў. Дзякуй вам, нізкі паклон за ўсё. Дзякуй. Хай надалей будзе з вамі шчасце і дабро. Паважаныя сябры, мы таксама удзячны вам за добрыя, цёплыя словы ад чыстага сэрца і нашай шчодрай палескай душы. Треба признать, треба сказать, рады мы и на вас завітать, и с почуттям разом споем, то, что хочем вам пожадать, и с почуттям разом споем, то, что хочем вам пожадать. Мы вам жадаем, когда ваших хат, спешки не ведом, не врач, не адвокат, и как было вам не адвакат. І каб было вам на ўсім вяку лёгка на сэрцы, цяжка ў кашальку. Мы вам жадаем, каб да вашых хат стежки не ведал ни врач, ни адвокат. І каб было вам на ўсім вяку лёгка на сэрцы, цяжка ў кашальку. Лёгка на сэрцы, цяжка ў кашальку. Эх! А на гэтым на сёння ўсё. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» развітваецца з вамі, але зусім хутка мы сустрэнемся зноў. Мы абавязкова працягнем знаёміць вас з новымі фальклорнымі калектывамі і з задавальненнем будзем спяваць нашы народныя песні. Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Усяго вам добрага, да пабачэння!